Так, хочешь сказать, пусти? Нет, так выпьешь. Ну, добре. Шановне господарство, ми зараз з вами знаходимося на могилі слыннага соліста театра оперы і балета Літоўскай ССР. Ён у 88 годзе зайшоў на пенсію, яшчэ Савецкі Саюз існаваў. Заслужанага артыста, заслужанага дзеяча мастацтваў Літоўскай ССР Лявона Адамавіча Мурашкі. Лявон Адамавіч нарадзіўся 27 жніўня 1924 года у мястэчку Сіняўска былога Нясвіжскага павета Наваградскага ваяводства міжваеннай Польшчы. Зараз гэта аграгарадок у Клецкім раёне. У 1937 годзе яго бацькі пераехалі ў Вільню разам з бацькам, які быў прызначаны кіраўніком хора царквы святога Мікалая Цудатворцы. Побач з гэтай царквой пасялілася і сям'я. Ужо ад першых дзён свайго побыту ў Вільні маленькі Лявон і яго бацька сталі цікавіцца магчымасцю паступлення ў гімназію. Спачатку вырашылі было паспрабаваць паступіць у Віленскую беларускую гімназію, але жадаючых было занадта многа, і Лявон Адамавіч не прайшоў па конкурсе. Тады ён падаўся ў рускую гімназію імя Пушкіна. У гэтай гімназіі музыку выкладаў вельмі слынны беларуска-літоўскі кампазітар, дырыжор, педагог Канстанцін Михайлович Галкоўскі. Да Мурашкаў часта наведваўся Рыгор Романович Шырма, будучы герой, народны артыст Савецкага Саюза, Сергей Устинович, соліст театра оперы ў Мілане Ля Скала. Яму у тым жа 1937 годзе, маю на ўвазе Лявона Адамавіча, пашчасціла пабываць на канцэрце Фёдора Івановича Шаляпіна, які тады знаходзіўся ў Вільні на гастролях. Адным словам, усё гэта, а таксама тое, што бацька яго быў рэгентам псаломшчыкам яшчэ у Сіняўцы, і прадвызначыла яго будучы лёс. Калі пачалася Другая сусветная вайна, у 1942-43 годзе сям'я вырашае вярнуцца назад у Сіняўку, каб пазбегнуць вывазу немцамі на прымусовыя працы у Нямецчыны, і акупаваныя ёю тэрыторыі. Калі вайна скончылася, яны зноў вяртаюцца ў Вільню, і ў 1946 годзе Лявон Адамавіч паступае ў Віленскую, ці дакладней літоўскую дзяржаўную кансерваторыю, якую з поспехам заканчвае ў 1950 годзе. Разам з тым ён спявае ў літоўскай дзяржаўнай філармоніі, пасля становіцца салістам тэатра оперы і балета. Это ўжо ў 1950-м, пасля таго, як ён скончыў кансерваторыю. І так, крок за крокам ён спасцігае высокі ўзровень пеўчага выканання і становіцца адным з вядучых салістаў гэтага тэатра.
У 1947 годзе у сакавіку месяцы ён дае канцэрт. І пасля гэтага канцэрта кветкі яму уручае маладая дзяўчына, якой на той час ішоў 16-й год. Ну, ці можа ўжо 16 было, дакладна не скажу. Лявон Адамавіч вельмі упадабаў яе, але кветкі ён прыняў, зразумела, адышоў у бок, а калі ўсё гэта скончылася, і ўжо людзі сталі разыходзіцца, ён з тымі кветкамі падышоў да яе, стаў пытаць, хто яна, адкуль, і папрасіў дазволу праводзіць яе дадому. Калі яны падышлі да дзвярэй таго дому, у якім яна жыла, якраз пачаўся дождж. І яны вырашылі зайсці пад дах, каб схавацца ад гэтага дажджу. Урэшце рэшт Лявон Адамавіч пакінуў гэтую дзяўчыну толькі на наступны дзень. Вось і больш яны не бачыліся. Хоць ён увесь час па яго пазнейшых словах як бы выглядаў яе сярод сваіх слухачоў, але так ні разу яе і не выглядзеў. А яна між тым на самай справе прыходзіла на яго канцэрты, яна слухала яго, але не адважвалася падаць голасу, не адважвалася падысці да яго. І так гэта доўжылася некалькі гадоў. У 52-м годзе яна ўжо працавала ў райкаме партыі, яна была партыйнай. Ён спяваў у царкоўным хоры разам з тым, як я ўжо казаў, у дзяржаўнай філармоніі і тэатры оперы і балета. Ну, як бы несумяшчальныя такія партыі. Але аднаго разу лёс зноў звёў іх. І на гэтым разам ён пайшоў яе правесці дадому. І на гэты раз ён застаўся ў яе. Але пасля гэтага другога разу яны ўжо сувязі не гублялі. Ось яны сталі сустракацца і сустракаліся яшчэ 5 гадоў. І толькі тады, калі Лявон Адамавіч сказаў, што трэба адзначыць 5-гадовы юбілей іх сустрэчы, іх знаёмства, ось, ён прапанаваў ёй пабрацца шлюбам. І гэтым шлюбам яны пабраліся ў Раманаўскай царкве на вуліцы Басанавічуса. Людзей было не шмат, толькі самыя блізкія людзі. Усё гэта рабілася так, каб ніхто не даведаўся аб тым, што яны бралі шлюб у царкве. І толькі пасля таго, як яны ўжо сталі мужам і жонкай, яна сказала яму аб тым, што ў іх расце сын. Ад той першай сустрэчы ў 47-м годзе, у сакавіку 47-го года. Гэта значыць, на той час яму ўжо было 10 поўных, ішоў 11-й год. Але сын гэты гадаваўся не пры ёй, а пры яе бацьках, то бок у дзеда з бабай. А яны жылі ў Жамайці у раёне. Вось. Ну і, як кажуць у казках, яны доўга сустракаліся, пакахалі адзін другога, ўрэшце рэшт пабраліся шлюбам і жылі доўга і шчасліва. Памёр ці не стала Лявон Адамавіча 9 сакавіка 2009 года.
земля йому пухом. Ну, а зараз, калі ласка. Уважаемое господарство, я не был так близко и тесно с Леоном Адамовичем, але вельми удячны за той уплыў, які ён унёс у аб'яднанне беларускіх арганізацый Літвы, той беларускі рух, які радзіўся в апошнія гады, калі Літва стала вольнай. І тое, што ён зрабіў, свою працу, яку ён правёў, што існаваў згуртаванне. Ён стаў родоначальнікам свята песні, якую мы адзначаем штогод, уже 28 раз у гэтай. Это вельмі яму падзяка і удзячнасць ад мяне, ад усіх нас. І я лічу, што наша мэта, наша прапанова захаваць тую спадчыну, якая засталася нам ад Леона Адамовича. Може, ще хто хоче сказати кілька слов. Я бачу, була публікація крока, але це було вельми давно, може, господар Олег і не пам'ятає вже при публікації. Ну, я не ведаю, об якой публикации господар Валентин скажет, да. Но господар Мурашко, для меня, я з ним в апошние его годы много сябравал, и ну, десь я так лічил его трохи як батька свої. Он значно старейший был, и я шмат чого від його доброго почув, такого розумних советов таких, вот, и ну, уж коли он ушел, было шкода, як і завсёды шкода, но то было уже, он стал бы не только таким чоловіком, з яким ми працювали на ниві вот, згуртування, а трохи я лічив, що він вже мені трошки ближе, як просто чоловік, з яким працюєш. Тому і моя жонка так само весь час його вельми добре вспоминає, і такие ее были слова, что такого интеллигента, як он, такой доброй старой закваски, я давно не бачив. На самой справе, не глядячи на усі свої заслуги, не глядячи на те, що він був професором Литовської державної консерваторії, був викладчиком, ён, як я вже казав на початку, був двічі заслуженим артистом і діячем мистецтва у Литовській ССР. Не глядячи на те, що він був лауреатом міжнародних конкурсів, врешті-решт диригував церковним хором Свято-Духова кляштера, був президентом згуртування білоруських громадських організацій в Литві. Він був вельми простий, такий і легкий у суразмов'ї, був вельми доступний, ніколи він, як кажуть, носа не задирав, ніяких проблем у гэтым плане з ім не було. Може... Угу. Так, пожалуйста. Ну, Леонид Мурашко был у нашей семье вельми частым гостем и сябром. Вельми коллеговал с моим батькой. И часто у нас в доме гучали белорусские песни. И завсёды пел он «Чему ж мне не петь, чему ж не гудеть?» и разные другие белорусские песни. И был вельми богатым гумористом, вельми шмат анекдотов, разных таких интермедий. И, ну, кожное свято, ці то было Рождество, ці Пасха, завсёды были у нас Леонид Мурашко с Маргаритой, Зоя Адамовна, як завсёды. Ну, а пасля долучался до нас і Миколай Новик.
Вот гэта сям'я была такая інтэлігентная вельмі, і мне з гонаром вспоминаю эти часы. Вечная память Владяка за то, что сумел нас так объединять и собирать каждое свято. Не только Новиков, но и так само и в семье подать. Такие семейные вспомины. Вельмі прыемна. Дарэчы, у кнізе ўспамінаў гаспадарні Вікторыі гаворыцца аб тым, што у Падагілаў ён часта бываў. Вось, і што Зоя Адамаўна, гэта яго сястра, якая была замужам за літоўскім кампазітарам Мікалоюсам Новікасам, а Мікалоюс Новікас родам з Ашмян, сын ашмянскага бацюшкі. Ось, і бачите, як пераплятаюцца лёсы. І адзін стаў вядомым спеваком, і другі стаў вядомым кампазітарам. Усё гэта звязана з музыкай. З музыкай і з намі, з беларусамі. Хоць жывем, мы ў Літве, і яны жылі тут, і тут засталіся пахаванымі. Вот і так складваецца з часам жыццё. Але гэта былі корні беларусаў. Так. І той же Константин Галковскі в 1875 годзе ў Вільні нарадзіўся. 1875 год. Які стаў народным артыстам, здаецца, літоўскі СССР. Можа, хто яшчэ хоча сказаць? Тады? Не? Дякую, хто зорганізував. Дякую. Вялікі дзякуй усім за тое, што знайшлі час і жаданне прыйсці, ушанаваць памяць нашага суайчынніка. І хочу сказаць, што думаю, недзе напрыканцы верасня, у першай палове кастрычніка мы зладзім, пастараемся зладзіць вечар памяці Лявона Адамавіча. Цяпер гэта і не мела асаблівага сэнсу, таму што хацелася б як мага больш нашых гімназістаў прыцягнуць да гэтага вечара, а канікулы яшчэ не скончыліся, многія ў ад'ездзе. Адным словам, спадзяюся на тое, што гімназісты не застануцца абыякавымі, як не заставаўся абыякавым да нашай гімназіі і Лявон Адамавіч. Дзякуй.